Навагодні дэкор, аўтарскія лялькі, біжутэрыя, дэкупаж і нават кандытарскія вырабы. І ўсё гэта толькі ручная праца. Падарыць наведвальнікам святочны настрой тут сабраліся болей 50 брэсцкіх майстроў. Нехта з удзельнікаў першапачатковец, а нехта прадстаўляе свае работы ўжо не ў першы раз. Да прыкладу, Алла Вароніна дорыць радасць маленькім гасцям, займаецца вырабам мягкіх цацак. Я думаю, что каждый взрослый в душе ребенок, и потом, когда я делаю игрушки, я делаю их и для взрослых, и для детей. Я однажды встретила мужчину, который сказал, что у каждого должен быть медведь. Поэтому у меня есть медведи, есть лоси. Лепей тоўсты, чым злы, зачыні халадзільнік і іншыя. Разнастайнасць забаўных надпісаў на магнітах ручной работы Юліі Воўчык нікога не пакідае абыякавым. Яна займаецца не толькі вырабам эксклюзіўных магнітаў, а і іншымі рэчамі. У кірмашы цудаў удзельнічае ўжо ў трэці раз. Хотелось, конечно, делать магнитов больше на белорусском языке, но наш покупатель больше все-таки понимает русский. Изначально там их было больше таких вот белорусских, больше национальные, там какие-то и узоры были, и такие вот, и тематика такая вся белорусская. А сейчас 50 на 50. Дызайнерскія мабілі, развіваючыя цацкі, гальштукі, бабачкі. Не абышлося і без сімвала наступаючага 2019 года. Прычым у самых разнастайных выглядах. Ад мягкіх цацак да кандытарскіх вырабаў. Кожны наведвальнік найшоў тое, што яму па душы. Вот, приобрели, вот что ты там выиграл? Лотереи. Вот такого. Очень много красивых работ, все достойные. Здорово, нам очень понравилось, мы много чего купили. Ребенок потратил все деньги. Мастера, конечно, молодцы, замечательно. Даже не ожидали, не ожидали, что будет в так здорово. Такие мастера-искусники есть. Неабходна адзначыць, кірмаш цудаў мае дабрачынны характар. Все мастера делают благотворительный взнос, который идет потом на благотворительную акцию. Традиционно мы уже несколько лет сотрудничаем с Брестским обществом «Сердце детям». И также мы оказываем адресную помощь. В этом году будет оказана помощь Маркову Максиму, мальчику с аутизмом. Дабрачыннасць справа зусім не складаная. Галоўнае – магчымасць і жаданне дапамагчы. А яно ўзмацняецца, калі ёсць станоўчыя вынікі. Когда первый раз участвовала, мы собирали деньги целенаправленно конкретному ребенку, мальчику, который очень плохо слышал. И через несколько месяцев, после того, как ярмарка прошла, после того, как деньги мы уже передали родителям, мама мальчика прислала нам видео, на котором было запечатлено то, как мальчик слышит первые звуки. Он впервые слышит песню, он реагирует на щелчок микроволновки. И это настолько впечатляюще, настолько трогает. Набліжаецца адзін з самых светлых і добрых святаў, падчас якога прыемна не толькі атрымліваць падарункі, але і дарыць іх. Асабліва, калі яны зроблены з цеплынёй і сваімі рукамі. Анастасія Кудзіш, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».